Звестил анёл святый об чудах там, неведомых на земле ранее людям. Слава на вышинях, слава на вышинях, и спокой на земле. Слава на вышинях, слава на вышинях, и спокой на земле. И я суть анёлы пильно варту там, глядите и Марии с Юсафом. Слава на вышинях, слава на вышинях, и спокой на земле. Слава на вышинях, слава на вышинях, и спокой на земле. Во имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, подчас этой святой мши мы молимся и просим Бога Всемогутного за померлую Антонину Комаровскую 30 дней после смерти. Попросим даров Духа Святого, здоровья, опеки Матки Божией для Дмитрия и у Владислава. Я хочу так само вспомнить у наших молитвах, вспомним нашу молитву померлого ксенза Августина, фамилия Дензель. Я его знал вельми давно. Ён прожил довольно достойную жыццё, 90 годов амаль што. Калісьці мы вельмі моцна супрацоўнічаў, я разам з ім супрацоўнічалі, я яго знаў аж з 1987 года. І гэта такі, даволі так святы чалавек, пражыў жыццё дастойнае, шмат працаваў для касцёла. І нехай Пан Бог яго адарыць радасцю жыцця вечнага. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы з чыстым сэрцам маглі злажыць гэту найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, хто зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами.
собі грахи світу, змилуйся над нами, які береш на собі грахи світу, прийми моління нашає, які сидиш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищейший, Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Усемогутный вечный Боже, Ты керуешь небом и землею, выслухай ласкаво просьбы Твоего народа и одари наши часы с упокоем, проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, и яки с Тобою живей владарицу едности Духа Святого, Бог празу все веки вечные. Амин. Дайте. Читание книги пророка Исаии. «Деле Сиону не буду молчать, деле Иерусалема не супокоюся, покуль не узыдзе, як святло, справедливость Его, и Его збавление не запалае, як походня. И убачаць народы Твою справедливость, и все короли Твою славу, и назовут Тебе новым именем, якое вызначыць вусны Пана. И будешь короною славы у руце Пана, и королевской диадемой на долоне Твоего Бога. Ужо не скажут про Тебе покинуты, и землю Твою не будут больше называть пустыней, але будут называть Тебе мое подобание у им, а землю Твою замужней, бо Ты сподобался Пану. И земля Твоя отрымая мужа, бо як юнак бере замуж дзяўчыну, так возьмут Тебе сыны Твои. Як жених радуется невесте, так узрадуется Тобою Твой Бог». Это Слово Божие. Оповядайте між народами про славу Пана. Оповядайте між народами про славу
будет судить народы справедливо. Оповедайте меж народами про славу Пана. Читання першого послання Святого Духа апостола до Коринтянов. Брати, розно є дари, але той самий Дух, розне служення, але Пан один і той самий, розне діяння, але той самий Бог, який робить усе во всіх. Але кожному дається проявлення Духа на користь. Одному дається Духом слово мудрості, другому слово познання по волі того самого Духа, іншому віра у тим самому Духу, іншому дар оздоровлення усе у тим же Духу, іншому судотворство, іншому пророцтво, іншому розпознавання духов, іншому різної мови, іншому тлумачення мовов. А усе це здійсняє один і той же Дух, який уділяє кожному по особку, як жадає. Це Слово Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан покликав нас праз Євангеліє, каб ми отримали славу Пана нашого Єсуса Христа. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія поводле Яна. Хвала Тобі, Пане. У той час у Кані Галілейській було весілля, і мать Єзуса була там. Быў запрошаны на вяселле таксама і Езус, і вучні ягоныя. І калі не хапіла віна, маці Езуса сказала яму: «Не маюць віна». Адказаў ёй Езус: «Жанчына, ці гэта мая або твая справа? Яшчэ не прыйшоў час мой». Маці яго сказала слугам: «Тое, што ён скажа вам, зрабіце». Было ж там 6 каменных збаноў, пастаўленых для юдэйскага ачышчэння, якія змяшчалі 2 або 3 меры. Jesús сказаў: «Напоўніце збаны вадою», і напоўнілі іх даверху, і кажа ім: «Цяпер зачэрпніце і занясіце кіраўніку вяселля». І панеслі. Калі ж кіраўнік вяселля пакаштаваў ваду, што стала віном, і не ведаў, адкуль яно ўзялося, ведалі толькі слугі, якія чэрпалі ваду, то паклікаў жаніха і кажа яму: «Кожны чалавек падае спачатку добрае віно, а калі нап'юцца, тады горшае. Ты ж збярог добрае віно аж дагэтуль». Такі пачатак цудаў учыніў Езус у Кане Галілейскай і аб'явіў славу сваю, і паверылі ў яго вучні ягоныя. Пасля гэтага прыйшоў ён у Кафарнаум, ён сам і маці ягоная, і браты, і вучні ягоныя, і прабылі там некалькі дзён. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Сядайце, калі ласка. Дарагія браты і сёстры, сёння Евангелие такое асаблівае, бо сённяшняе Евангелие паказвае маці найсвяцейшую Панну Марыю, якая нарадзіла Езуса Хрыста, якая выхавала Езуса Хрыста, была заўсёды з ім. Вось святае нараджэнне Пана мы святкавалі некалькі тыдняў таму назад. Зараз мы знаходзімся ў часе уже звычайным, прайшлі святы велікодныя. Пагэтаму для нас нейкі такі час звычайны, але тут паяўляецца вобраз найсвяцейшай Панны Марыі,
якая заступаецца і дбае пра дабрабыт чалавека. Дабрабыт чалавека. Бачым, узнікае ў чалавека пэўная патрэба, і Маці Найсвяцейшая заўважае гэтую патрэбу і просіць Езуса. Яна не звяртаецца да тых, хто на вяселлі, да маладога, ці яшчэ кагосьці, да бацькоў маладога, ці іншых людзей, але кажа сыну, што вось маюць пэўную патрэбу, будуць мець пэўны клопат. І каб запабегчы, то есть папярэдзіць гэты клопат, трэба парадзіць гэтаму ўсяму. Пан Езус як бы і супраціўляецца, але гаворыць, ці гэта мая, ці твая справа. Гэта іх клопат, пэўны клопат. Гэта не такая вялікая, кажуць, матэрыя, дзеля якой мы павінны звяртаць увагу. Але Матка Божа гаворыць адразу слугам, рабіце ўсё, што ён скажа. Яна ведае, хто і кім ёсць Езус Христус, бо ўжо, напэўна, не першы дзень, і яна з ім, і памятала тое, што сталася пры не толькі звеставанні, але таксама пры нараджэнні. І бачым цуд, знак, які ўчыніў, як падае Евангелие святога Яна. Вучні паверылі ў яго, бачачы гэты знак, бачачы гэты цуд, які ўчыніў, калі вода пераўтварылася ў віно. Але гэта бачым, бо мы павінны зразумець, што святы Ян апостал нам дае часамі такія прыклады, такія знакі, каб мы зразумелі, што Христос дае нам Духа Божага, які перамяняе рэчы звычайныя ў надзвычайныя. І мала што яно было, вось гэтае віно віном, але яно было лепшае, яно было добрае. То есть гэта азначае, што прыйшоў час лепшы, нездарма. Мы сёння чыталі з паслання святого апостола Паўла да Карынцянаў пра Духа Божага, які мае прыйсці, які не толькі мае прыйсці, але адарыць пэўнымі знакамі ўсю супольнасць хрысціянскую, адарыць пэўнымі дарамі, якія павінны перапаўняць супольнасць хрысціянскую, і супольнасць хрысціянская павінна дзяліцца была гэтымі дарамі. Бачым, таксама раздзяленне было гэтага віна. Прыйшлі, пачалі пробаваць, гэта было лепшае. То есть Езус прыносіць лепшую навуку. Езус прыносіць тое лепшае, ад чаго чалавек калісьці адрокся, будучы ў садзе райскім і пасля выгнання саду райскага. А сёння для чалавека прыходзіць лепшае. І ў гэтым вялікі удзел мае Маці Найсвяцейшая, Найсвяцейшая Панна Марыя. Яе знакі, яе цуды. І калі я гаварыў сёння пра гэтага святара, які зышоў з гэтага свету у даволі такім уже пажылым узросце, але прыпамінаючы яго жыццё, хацелася ўзгадаць некалькі такіх хвілін, асабліва цікавых. У традыцыі салезіянскай ён належаў, гэты святар, да святароў ордэна салезіянцаў. Я таксама доўга належаў да гэтага ордэна. І у традыцыі салезіянскай есть такое благаслаўленне Марыі, Маткі Божай, успамогі хрысціянаў. Бо там ушаноўваецца Матка Божа пад тытулам успамогі хрысціянаў. Есть благаслаўленне спецыяльнае, якое яшчэ калісьці святы Ян Боску вельмі часта практыкаваў і ўдзяляў для сваіх хлопцаў, для тых выхаванкаў сваіх, пасылаючы ім у апеку Найсвяцейшую Панну Марыю. Вось гэты святар вельмі любіў гэтае благаслаўленне. Я так перад імшою, часамі успамінаючы яго жыццё, успамінаючы пэўныя выказванні іншых людзей, звярнуў увагу на гэтае дзеянне. Гэта благаслаўленне Марыі успамогі хрысціянаў. Спецыяльныя малітвы чытаецца. Мы таксама ўдзялялі. Я так падумаў, што гэтае благаслаўленне вельмі цесна звязана таксама з нашым абразом Маці Божай Ружанцовай. Чаму гэтае благаслаўленне вельмі цесна звязана? Бо тытул успамогі хрысціянаў, гэты тытул святы Айцец надаў для касцёла ўсяго пасля
вялікай перамогі пад Ліпантам. Ён не толькі даў тытул Матцы Божай як пераможцы, як ружанцовай, але ўспамога хрысціянаў, калі была вялікая перамога над турэцкім флотам, над распаўсюджваннем мусульманства на гэтай зямлі. І вось адтуль пайшла вось гэтыя тытулы «Успамога хрысціянаў», «Маці Божа ружанцова», «Маці Божа звыценьска», чылі пераможца для нас, для ўсіх. І гэта вельмі такое цікавае і добрае благаслаўленне, якое знесла ў сабе шматлікія ласкі. Таксама з гісторыі гэтага святара, што мне асаблівым чынам успамінаецца, гэта яго вялікае адданне заступніцтву святога Юзефа. Святы Юзеф меў асаблівае значэнне для святога Яна Боска, у жыцці святога Яна Боску, бо калі чытаючы яго жыццё, мы можам успомніць вялікія знакі, розныя сітуацыі, якія здараліся у жыцці гэтага святога, дзе ён прасіў, асабліва сваіх выхаванкаў, каб яны маліліся пра заступніцтва святога Юзефа у той ці іншай сітуацыі, у тых ці іншых патрэбах, і заўсёды гэтыя патрэбы былі выслуханыя. І вось таксама ён вельмі часта гаварыў, калі ідзеш у падарожжа, заўсёды прызывай святога Юзефа, каб быў з табою ў падарожжы. І нават пытаўся, калі прыходзіў, спатыкаў, хтосьці падыходзіў пад яго да благаслаўлення, заўсёды гаварыў: памаліся да святога Юзефа перад пачаткам гэтага падарожжа. А калі спатыкаў, ну што, маліўся, ці ты памаліўся ўжо і падзякаваў святому Юзефу за тое, што быў з табою падчас падарожжа. Заўсёды падарожжа былі такім вялікім благаслаўленнем і вялікай апекай. І вось гэтая практыка, таксама практыка, якую практыкаваў калісьці святы Ян Боско, які заклікаў сваіх выхаванкаў, каб яны маліліся пра заступніцтва святога Юзефа. Это такая старадаўняя практыка, якая вельмі карысная сёння кожнаму з нас, дарагія браты і сёстры. Мы надзеемся на сябе, мы заўсёды, касцёл заклікае маліцца падчас падарожжа, калі едзеш аўтамабілем, ці што, да святого Хрыстафора. Але такое заўсёды пытанне, ці хтосьці моліцца, ці хтосьці не моліцца, невядома. Можа, з сотні адзін, які моліцца, можа, людзі сёння вельмі спадзяюцца на сябе, вельмі спадзяюцца на тое, што вось а што са мною павінна здарыцца, а што будзе так, а калі што здарыцца, то тады прэтэнзіі да Пана Бога, а маліцца не маліўся. Ну, мы ж свяцілі машыну, а мы ж там, у мяне ж абразак быў у машыне. Вроде бы амулеты, у кавычках, былі з сабою ўсе, але чи чалавек маліўся, чи прасіў Бога аб заступніцтва. Абразкі, як амулеты нейкія, а гэта кепска, гэта не можа быць так. Все павінна быць з пабожнасцю. Нават тыя крыжыкі, якія мы носім, і чынячы знак крыжа, мы павінны ўспамінаць, што на нас ёсць не толькі што мы ахрышчаны ў імя Отца і Сына і Духа Святого, на нас ёсць крыж святы духоўна, але мы носім крыжык як матэрыяльны знак, дзякуючы якому мы просім дапамогі Божага. То есть трошачкі усвядоміць пра нашу веру мы заўсёды павінны. Не потом усвядамліваць, што мы веруючы, калі трывога. Дык мы ляцім тады да Бога і нарыкаем на Бога, што ў нас трывога. А перад гэтым ніякай трывогі мы не адчувалі, а перад гэтым нават не стараліся часамі і Богу падзякаваць за ўсё, што ёсць у нас, і за кожную хвіліну нашага жыцця. Святы Павел апостол так сказаў: ці ясце, ці п'яце, ўсё чыніце на хвалу Божую. Чаму бы нам не прызываць Бога? Чаму бы нам не прасіць Найсвяцейшую Панну пра гэтае благаслаўленне? Чаму не прызываць заступніцтва святога Юзефа? Мы ведаем, што есть святы Юзеф, але чи прызываем гэтае заступніцтва? Мы ведаем, што ёсць святы Міхал Арханёл, але чи прызываем яго заступніцтва? Мы ведаем, што ў нас ёсць святыя, а чи прызываем яго заступніцтва? Мы ведаем, можа не ведаем нічога пра тых святых,
што яны заступаюцца нават за нас. Мы ведаем, што ёсць Бог, але ў нас неяк гэта ўсё адбываецца такое летняе ўсё. Летняе, не то верым, не то не верым, не то прызнаем, не то вызнаем, не то молимся, не то не молимся. І вось так і жыццё праходзіць, да пэўнай хвіліны, а потом задумаемся, а што ж адбылося на працягу нашага жыцця. Поэтому, дорогие, я вас вельмі прашу, так задумаемся, што так, мы верым, мы ўсё, але ці практыкуем нашую веру. Вось практыка наша веры. Ці карыстаемся здароўя Божых, з ласкі Божай, якую Бог нам спасылае. Ласка Божая Маткі Найсвяцейшай, якая сярод нас заўсёды. Это Божая ласка для нас, паглядзіце. Паглядзіце ў Евангелие, нават людзі не думалі, а Марія ўжо дзейнічала і ўжо дапамагала гэтаму чалавеку. Это Божая ласка, што ёсць сярод нас вось такія цудоўныя і абразы ў нашым касцёле. Божая ласка, што ёсць абразы Маткі Божай у нашых дамах, у нашых хатах, у наших кватэрах, дзе мы можам таксама прызваць яе імя святое на дапамогу нам заўсёды, папрасіць яе благаслаўлення. Ласка Божая святога Юзафа, які з'яўляецца вялікім патронам касцёла каталіцкага для нас, столбцаў, ласка Божая нашага айца Фабіяна, нашага заступніка Стаўпецкага, цудатворцу Стаўпецкага. Людзі хадзілі да айца Фабіяна, прасілі Божай ласкі, прасілі заступніцтва. Мы чытаем пра гэта, чытаем гэтую гісторыю. Ці аж сёння так, вось мы просім гэтага заступніцтва, ці гэта ёсць у нас такая практыка. Божая ласка іншых святых, якія не толькі тут заяснілі святасцю на зямлі нашай, на якой сёння знаходзіцца наша бацькаўшчына Беларусь, але якія заяснілі святасцю ва ўсім касцёле каталіцкім. Тут Божая ласка. Мы ведаем пра гэтых святых, і мы просім іх заступацца за намі. І заўсёды мы памятаем, што яны заўсёды будуць з намі. Яшчэ Божая ласка святога анёла Ахоўніка. Не забывайма пра анёла Ахоўніка, пра малітву, бо ён заўсёды пры нас. Ён, дзе б мы не былі, нават ці ў граху, ці ў радасці, ён заўсёды пры нас. Церпіць, калі нам дрэнна, калі мы грэшым, але радуецца, калі мы стараемся ўзнесці малітву і просім яго заступніцтва, бяжыць к нам на дапамогу, стараецца быць блізка нас. Карыстаемся з Божай ласкі, дарагія браты і сёстры, а яна вельмі нам патрэбна на збавленне. Это галоўная праўда нашай хрысціянскай веры. Божая ласка патрэбная для збаўлення. І няхай Пан Бог нас благаслаўляе. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в адзінага Бога. Будешь читать? Слушай, гляди, вот если можешь так сделать, смотри, за померлую, да? В конце книжки. Например, за померлого. Молимся за померлого Антонину Комаровскую. Как после терпения уже много життя, благодарю радостью життя. И за все... Это в конце, да? Вот перед пятым. Перед пятым. Да. Потом прочитаешь. Просим дару Духа Святого, здоровья, опеки Найсвятейшей Панны Марии для Дмитрия и Владислава тебе просим. Да, вот после этого. Потом эту. И потом пятый. Вот на тебе. Я заложу. Смотри, заложено.
показывая нам праз Иисуса Христа свою любовь, узнесем до Его наши просьбы. Молімся за паўсюдны касцёл, каб, абвяшчаючы Евангелие Христа ў свеце, ён вёў людзей да пазнання праўды. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за кіраўнікоў дзяржаў, каб яны належным чынам ацэньвалі і падтрымлівалі хрысціянскія каштоўнасці. Цябе просім. Молімся за бацькоў, якія вырашылі ахрысціць сваіх дзяцей, каб яны не забываліся таксама пра іх рэлігійнае выхаванне. Цябе просім. Молімся за хворых і церпячых, каб яны адчулі блізкасць Езуса Хрыста, спазналі Яго любоў і ў Яго шукалі падтрымкі. Цябе просім. Молімся за памерлую Антаніну Камароўскую 30 дней пасля смерці, каб пасля цярпення зямнога жыцця Бог адарыў яе радасцю вечнага прабывання ў небе. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Просім дароў Духа Святога, здароўя, апекі на свяцейшай Панны Марыі для Дзмітра і Владзіслава. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб чарговы літургічны перыяд наблізіў нас да Хрыста і да нашых бліжніх. Цябе просім. Молюся магутнага Бога і прашу святла Духа Святого для тых людзей, ад каго залежыць спыненне войнаў. Молюся і прашу сіл, эмоцый таксама для тых людзей, хто несправядліва церпіць, хто несправядліва асуджаны. Прашу таксама благаслаўлення для ўсіх нашых ахвярадаўцаў. Молюся таксама за сённяшні дзень, дзякую Богу за гэты дзень і прашу Бога за наступную нядзелю для нас. На нядзелю попросім ласкі і апекі святога Юзафа для кожнага. Цябе просім. Добры Боже, выслухай нашыя малітвы, каб мы былі вернымі Тваім запаведзям і сведчылі аб Тваей любові уласным прыкладам праз Хрыста, Пана нашага. Став Христовим тілом, як народ покорно просить, подай величего роста, ах, вера сполчая Христа, даме плоды, что земля дала, хлебом анёлов становится. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Пане наш Боже, допоможи нам годно удзельнічаць у гэтых святых таемніцах. Бо калі мы складаем эўхарыстычную ахвяру, здзяйсняецца справа нашага адкуплення праз Христа, Пана нашага. Амин. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серці. Снова зими до Пана
Пану Богу нашому. Однакий та і справедливо. За правды годного та и справедливо слушна и зваверна, каб мы заўсёды ўсюды Табе складали подяку. Пане святый Ойча, всемогутный вечный Божа, праз Христа Пана нашего. Бо ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з панны Марыі. Праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы обвешаем Твою хвалу разом з ими, скликаючи. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословлен и той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святый и справедливо хвалит Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, дейсною моцею Духа Святого Ты все оживляешь и освячаешь, и неспынно сбираешь народ свой, каба до сходу солнца и до заходу складав имени Твоему чистую ахвяру. Тому у єдності з усім костьолом у перший день тижня, коли Єсус Христос у вас крос і спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане, освяти моцею Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталіся яны телом и крывёю Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказаў здійсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Христе, Сыну Бога Живого, змилуйся надо мною». Падобным чынам па вечары ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Вмешаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыстя в хвале. Пане, успамінаючы зваўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўную воскресенне ў неба ў шэсці, чакаючы ад другого прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пожадаў быць уміласцівлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Некай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Богородицей Марыяй,
со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святыми архангелами Михалом, Рафалом и Гавриэлем, со святым Казимиром и благословленным отцом нашим Фабианом, и усими святыми в разоступництво, яких мы сподяемся на Твою неостомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашага поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавым отцевать у веры, любови костел Твой, який пилигримує на землі. Со слугою Твоим, папам нашим Францишком, бискупом нашим Йозефом, с усими бискупами, усим духовенством и усим народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбов этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О, добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою всіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и у всех, кто в ласце Твоей дышал з этого свету, милостиво прими володарство Твое, где и мы сподяемся быть к образом зими, завсюди радоваться Твоей хвале, праз Христа, Пана наша, праз якого дорвеш свет, усялякими добротами. Праз Христа с Христом и в Христе. Таве, Боже Ойче, всемогутный в едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Аминь. Памятаючи избавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть в небе, святися да имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого. Дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсюди вольны от греху, и захованы от усяляка неспокою. Чекали исполнение счастливой надеи, и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твоего володарства и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Проще мне, зважай на грехи наши, или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и володариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. С Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Баранку Божий, я Тебя решна себе, Пана наша Ісуса Христа, нехай допоможе нам, приймаючим його досягнути вся вічна. смилуйся над нами. Баранку Божий, я Тебя решна себе, грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, я Тебя решна себе, грехи світу,
Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грэхі свету, благословленыя, пакліканыя на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Цела Христа нехай захавае мяне на жыццё вечнае. Амен. Мы пазналі і паверылі ў любоў, якую мае да нас Бог. Противная хвала, могутность да прийняти.
Молимся. Пане наш Боже, наполни нас духом Твоей любови и в Своей добрыне з'єднай усіх, кого Ты поселил одним хлебом небесным праз Христа, Пана нашего. Амин. Святый Архангеле Михале, бережи нас у змаганні. Дорогие браты и сестры, душпастырские объявы на гэты тыдзень 21 студзеня во ўторак успамін святой Агнешкі Панны і мучаніцы. 24 студзеня пятніца успамін святого Францішка Сальскага, біскупа і доктара касцёла. 25 студзеня субота свята навяртання святого Паўла Апостала. Наступная неделя, 26 студеня, неделя Божьего Слова. Святая имша у столбцах кожны день у 9 и 18, в субботу у 9 и 19. У неделю святая имша, як заўсёды, у 11 гадзін и у 18 гадзін у столпецкім касцёле. Адпаведна, у іншых месцах, дзе мы молімся, на 13:00 заўсёды ёсць святая імша у Новым Свержні ў касцёле, у 9 гадзін і у 9 гадзін, то есть две ёсць імшы у Ацэдзе ў капліцы, у Жацерава ў капліцы таксама. Вось гэта такія асноўныя месцы, куды мы прыязджаем кожную нядзелю маліцца. Вось, пагэтаму, калі ласка, запрашаю. Заняткі па падрыхтоўцы да сакраменту канфірмацыі у нас адбываюцца ў суботу у 18:00. Ёсць трансляцыя на Ютубе, можна ўдзельнічаць такім чынам у занятках. Гэта першае. Другое, што я хацеў бы, што сакрамент канфірмацыі бежмавання адбудзецца у нашай парафіі 2 сакавіка, 2 марта. Перад эта неделя, апошняя неделя звычайная, перад 5 числа распачынаецца Вялікі пост. Я хочу таксама вас шчыра падзякаваць за ваши ахвяраванні, сколькі можаце, напэўна, толькі складаеце, што мы рабілі на працягу гэтага тыдня. Мы стараліся там на раскопках наших, мы прыкрылі тое месца, дзе апошняе выкапалі было, мы там зрабілі за прошлы месяц і за гэты месяц, мы там далажылі троху з цэглай і сценкаю, там залілі бетона, і учора мы залілі бетонную пліту над гэтым месцам 5 на 7 метраў. Мы ў суме залілі каля 6 кубоў бетонаў, гэта ўсё. То есть гэта частачка ўжо зроблена цяпер, кажуць, ужо на гэтым потихонечку так завершили, пока вот летнюю такую, не летнюю, а вось цяперашнюю акцию, што тычыць раскопкаў наших, там будем уже чакаць цёплага часу. Ну і патроху будем некаторыя справы тут рабіць, дзе што недароблена ў касцёле, тут у Свержні ў касцёле будем займацца таксама. Ну і такім чынам я дзякую за ваши ахвяраванні. Вось так, я думаў заплаціць, але так троху ахвяраванняў не хапіла, каб заплаціць за гэтыя вось балязкі, што рабілі. Тут яшчэ трошечки даробім, дафарбуем. Поэтому, можа, яшчэ з гэтай нядзелі мне хопіць і даплачу. Вось, далей. У ларку ёсць малітоўнік «Ойча наш» і першы нумар часопіса «Дыялог» і іншыя літургічныя рэчы. Што тычыць пастырскіх наведванняў на наступным тыдні. Ksiądz Кірыл у панядзелак будзе з пастырскім наведваннем у дамах нумар 3, гэта па цэнтральнай, там засталося яшчэ 2 кватэры, нумар 4
и номер 6А по вулице Центральной у понедельник. У пятницу ён наведае дом номер 12 по улице Центральной, а в субботу домы номер 13, 15 и 15А, 17 и 17А, 19. У 19 доме ранее запрашали ксяндза у 6 кватэр. Теперь засталось только одна, 58-я чамусьці. То есть 14, 19, 52, 53, 78 кватэр нема контактов. Може хаваюцца, альбо може з'ехалі. Ну, бывае усякае. Калі хочаце, каб ксёндз быў у гэтым, быў у вас пастырскім, запішыцеся ў Ларкуці, у Супольцы, Вайберы, калі ласка. Я буду наведваць з пастырскімі наведваннямі ў панядзелак у Задвор'і. І хацеў там не шмат, а хацелася абысці Задвор'е у панядзелак, там хіба 15 дамоў ёсць. Я троху наведаў Задвор'е, там пару дамоў і Слабаду, але зараз астальную частку Задвор'я. У аўторак буду ў мікрараёне Паўночны, Северны, па вуліцах Спартыўная, Некрасава, Пераможцаў, Рабінавая, Сталічная. Рабиновая, столичная, такие назвы, знаете. Ужас. У сераду будем таксама ў пасёлку Паўночным, па ўсіх астатніх вуліцах: Белавежская, Заводская, Сінягоўскага, Салагуба, Каганца, Крамонская, Клюева, Васильковы, першым, другім завулак Сасновых і завулку Вішнёвым. У чацвер буду па вуліцах на улице Социалистичной и потом по улицах Козлова, в пятницу по Козлова, Мичурина. Там и гэтая частка Столбцаў постараюся, каб неяк наведаць до асфальта, а потом уже пойдем за асфальтом далей. Так. Ну, ведаеце, там в основном на северным там в основном люди, якія працуюць, поэтому ну, уже, калі ласка, калі троху даўжэй наведвання будзе, ну, чакайце ксяндза, і там і до 9 часов вечера, там і до 9:30, потому что, ну, все ж после 6 часов і так особо не наведаеш быстро, усімі і паговорыць трэба, і пытанняў пару позадаваць трэба некаторых. Але перад наведваннем мы будем тэлефанаваць. Хто хоча прысвяціць сям'ю Найсвяцейшаму сэрцу Езуса, прошу попередить подчас телефонного звонка. То есть не то, что ксёндз пришел, ксёндз мы будем присвячать. Нет, тогда я отдельно приду. Это займе троху часу, и молитва займе троху часу. Але сям'я павінна таксама адпаведна падрыхтавацца і праз споведь, і праз камунію святую перад гэтым папярэдне. Вось это трэба таксама не так вот просто так, але тут треба трошечки, каб было такое, духовное такое падрыхтоўка. Завтра падчас ранішняй святой імшы на 11:00 до нас приедут с батлейкой юные таленты з Фаніпольской парафіі. Я запрашаю усіх, асабліва дзяцей, на гэтае каляднае мерапрыемства. Я думаю, не пашкадуеце. Як вы ведаеце, Фаніпольскі касцёл будуецца. Можно падтрымаць парафіян з Фаніполя ахвяраваннямі. На століку перад лаўкамі стаіць скарбонка. Можна кінуць у гэтую скарбонку, якую хто жадае ахвяравання. Знаете, все ж таки, это, яны кажуць, приедем покалядаваць, так знаете, с пустыми руками, мне як соромно отпускать, хоть невялічкую им дапамогу зробім для Фаніполя вось нашими ахвяраваннями на ихнюю будову. Это, знаете, есть такое латинское выказывание «do ut des», такое вельми легкое слово «do ut des», «давайте и вам дадуть» называется. «Давайте и вам дадуть». И поэтому, коли вось человек старается дапамагчы другому, дать другому, Пан Бог поблагословить, заўсёды яму дадуць. Я заўсёды памятаю, знаете, свой прыклад асабісты скажу, калі у Мінску мы працавалі, я працаваў, мы
заўсёды сабіралі это тут троху я некі пажаднічаў троху так это ну трэба дабудаваць это ўсё трошачкі ну неяк думаеш а як это а мы заўсёды сабіралі такія сродкі дапамогі потом вышло мне там працаваць у Богданова там быў дом дзіцячы дом такі мы ім стараліся дапамагчы і там святару там парафія была вельмі маленькая і это мы стараліся даць ім на Пасху так ось такую дапамогу а на Божае нараджэнне мы дапамагалі аднаму святару нашаму беларусу у Афрыку у Сьерра-Леоне там такое государство самое бедное в Афрыцы ён там працуе місіянерам і працуе ў такім цэнтры хрысціянскім каталіцкім где там вот сколько насобираем, вот интенции мы собирали, помню, ён нам молился за нас, але мы эти интенции там вот не то что там трошечки, але такие довольно такие моцные, ну и посылали. Я не знаю, что теперь есть, это Western Union была такая пересылка грошей, можно было посылать далеко, теперь не ведаючи, есть она у нас у Беларуси, але мы тогда так вот посылали, созванивались, нейкім чынам, што вось толькі перадалі, вось толькі інтэнцыі есть, перасылалі эмайлам, за каго ён павінен маліцца, але вось такая была дапамога, ён заўсёды вельмі шчыра дзякаваў нам за гэта, там вось, што маглі таксама і вось у школу прыходзілі дзеці з вельмі бедных сем'яў. Як мне такія чудеса расказваў, то мы яшчэ капіталісты па сраўненню з німі, конечно. Ну, але ведаеце, я вам скажу шчыра, капіталісты капіталістамі, але коррупція, злодейство там у нас по сравнению с ними у нас ничего нема, а там что-то страшное, не то страшное, будет этот князек жить с гаремом, будет иметь 20-30 жонок и жить у палаце, а рядом будут дети ходить, шкурки от бананов есть, и ему все равно, этому князьку. Приходят эти великие корпорации, особливо китайцы, приезжают, оккупируют полностью, и они не берут на работу негров, не берут, и из Китая привозят рабочих, а негры застаются там. Ось, там это столько годов назад, говорят, теперь еще горше стало. Ось, это тогда было, это годов 10-15 назад, а теперь еще горше стало. Поэтому, ну, ось, дапамога заўсёды бедных, як Христос сказал, бедные заўсёды будут, конечно. Бедные заўсёды. Не откидай, как эта женщина пришла, якая мыла ноги Иисусу, поливала ноги Иисусу алеем таким алебастровым и вытирала, и просила пробачения за грехи. А это говорили, Юда говорит, а может, треба было это продать все и бедным раздать. Говорит, что ты за бедных волнуешься так моцно? Нехай чинить, я нам не чинить на похороны это все. Меня не заўсёды мець будете, а бедных, говорит, заўсёды мець будете. Будзе вам магчымасці бедным дапамагчы. Не будь таки великим помощником, Юда. Да. Мы ведаем лёс гэтага человека. Поэтому, дорогие, мы и повинны помогать, так, але памятать заўсёды на першым месцы про Бога. Бедных будем мець, але про Бога памятать. Калі будзе Бог у сэрцы, зможем дапамагчы. Не будзе, нікому не будем помогать. Нехай Бог благословленный будзе, примите Божие благословление. Пан з вами. С Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Помянем наш Чудотворца, стал причиной оборванца, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи.
життєвий шлях вибраних слугів Твоїх, які побожним євангельським життям і відданим служенням поширали серед братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвіщаючи Слово Твоє і уділяючи святі сакраменти. Одари ласки хвали алтара слугу Твоєго, отця Фабіяна, заступника Столпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства Небесного на землі, обороняє нас і нашу отчину від нападків злого духа. Праз Христа, Пана нашого. Амінь. Чому ж сьогодні ночка ганіє, і як от сонця неба ясніє? Христос, Христос нам народився, Божий в світлом грішний світ озарився. Христос, Христос нам народився, Божим світлом грішний світ озарився. Чому